Нясумны перапынак. Шановныя сябры, нясумны перапынак сапраўды працягваецца. Дарэчы, чакаем вашы смскі з віншаваннямі, прывітаннямі на нумар 1062. Апроч таго, у нас ёсць госць. Так, абяцалі гасцей, як заўсёды. Ну, сёння цудоўны госць у нас Зіновій Прыгодзіч. Я зараз крышку прачытаю і бліжэй. Мы з вамі пазнаёмімся, Зіновій, і нашы радыёслухачы. Член Саюза пісьменнікаў Беларусі, Беларускага саюза журналістаў, кандыдат філасофскіх навук, дацэнт, аўтар двух дзясяткаў мастацкіх і дакументальных книг, лауреат журналистской премии «Золотое перо», литературной премии «Золотый купидон», а так само премии Федерации профсоюзов Беларуси в галине литературы. Удостоенный гоноровага звання выдатник друку Беларуси, працавал головным редактором газеты «Советская Беларусь», пешим наместником старшини Державного комитета Республики Беларусь под руку. А теперь головный редактор популярного выдания «Господыня», семейный часопис и еще совсем недавно Зиновий отримал звання заслуженный деятель культуры. Добрый день, шановны Зіновій. Добрый день. Вельмі прыемна сустрэцца з такім заслужаным чалавекам, і сапраўды вы шмат працавалі ў сваім жыцці, вось усе гэтыя ўзнагароды не дарэмна атрымалі. Як вы ўсё паспяваеце? Ну, працуючы ў часопісе, канешне, это лягчэй працаваць і на літаратуру, і на часопіс. А вот калі працаваў чыноўнікам, абсалютна не было часу. Нават у газеце, канешне, не было часу. Таму вот уже 25 гадоў я працую ў гаспадыні, і в асноўны ўсе свае кніжкі я напісаў за гэтыя 25 гадоў. Вось у нас на стале дзве вы прынеслі кніжкі свае, Зіновій Прыгодзіч, постаці, і ёсць яшчэ верш «Журба моя», не верш, а «Журба моя светлая», гэта там дзве аповесці, па-моему, так? Да, да. Расскажыце, калі ласка, вось постаці, гэта такія кнігі пра асоб цікавых і творчых, так? Да, гэта мой, можна сказаць, самы галоўны і самы важны мой праект творчы. 10 гадоў таму у мяне было ў архіве запіс магнітафонны сустрэчы з Быкавым. Я трошкі даў невялічкі ўрывак з гэтай гутаркі ў Савецкай Беларусі. Асноўны запіс застаўся. Я паглядзіў, думаю, это ж прападае такі матэрыял. Я падрыхтаваў гутарку вялікую, поўную і прапанаваў часопіс «Полымя». Галоўны рэдактар Мікола Мятліцкі пачытаў і кажа: «Дык будзем друкаваць, это ж выдатна». А калі выйшаў гэтая гутарка, ён кажа: «Давай пачнем цикл гутарак, постаці», ён нават назваў. Вот так ён стаў хросным бацькам майго гэта праекта, і я на працягу 10 гадоў пісаў гутаркі з самымі вядомымі, знакамітымі дзеячамі беларускай культуры. Чаму 10 гадоў? Таму што гэта асобы вельмі занятыя, вельмі складаныя. Нават трапіць да іх на сустрэчу не заўсёды, не з першага разу. А з некаторымі я нават карыстаўся сваімі сябрамі, скажам, каб трапіць да Фінберга. Я скарыстаў Міхася Казінца, які пазваніў яму і кажа: «Міша, прымі майго хороша сябра». Падабрацца бліжэй. І толькі так я трапіў да Фінберга. І звычайна ў мяне бываюць 3-4 сустрэчы, і па 3 гадзіны нават я запісваю кожны раз. І агульным аб'ёмам дзе-то 8-9 гадзін. Пасля гэтага выбіраю ўжо самае галоўнае. Ну, гэта такія людзі патрабавальныя, таксама яны ж цікавяцца, што вы напісалі, вы потым сваю работу аддаеце на праверку. Я пра Фінберга закончу думку. Дык вот я прыйшоў да Фінберга, ён кажа: «У вашым распараджэнні 40 хвілін». Я кажу: «Міхал, вы што, жартуеце? У мяне 50 пытанняў, я толькі агучу, ўже 40 мінут пройдзе. Ну, давай, будзе бачна». І ён мяне так прагнаў. Дарэчы, я тады зразумеў, чаму Фінберг усюды паспявае, чаму ў яго столькі праектаў цікавых, таму што ў яго такая высокая самадысцыпліна, самаарганізаванасць. Мы за паўтары гадзіны прагналі 50 пытанняў, у мяне была мокрая спіна, але ён усё сказаў, што я хацеў. Ад А да Я. Так што вот такія... Ты ён паглядзіў, што такі настойлівы чалавек, мэтанакіраваны, трэба адказаць на ўсе пытанні, а то потым зноў будзе даставаць, правда? І самае было прыемнае, калі я прынёс гэты нарыс, уже ці гутарку надрукаваную на паперы, і ён прачытаў, паглядзеў на мяне так здзіўлена, кажа: «Вы прафесіянал». Для мяне гэта была найвышэйшая пахвала ад Фінберга.
усе я кожний радок читають обов'язково, тому що, ну, у... Ну, ось цікаво, люди сустракаються, некоторые відомі з вами упершиню. Наскільки вони відкриті, наскільки вони готові давати щирі відкази? Ніколи з першого разу, ніколи. Як правило, перший, я особливо і не ганю перший раз. Знайомство з годину, я, так сказати, на нейкі виходжу теми агульні, туди-сюди, каб розположити чоловіка. Угу. А вже з другої зустрічі, вже чоловік сустракає тебе як знайомого і відкривається більше. І тоді... Ну, коли є ще третя, так уже ми з усім сябрами розстаємося. Ну, ви ж журналіст по адукації, правда? Журналіст, так. Да. Там ви ведаєте, як подійти, як знайти підход до чоловіка, як зацікавити його у собі, як самому зацікавитися? Ну, перш за все, ведаєте, треба, каб ти ведав гэта чалавека. Чалавеку заўсёды цікава, калі ты пра яго ведаеш, калі ты пра яго пытаешся нешта такое, што нават здзіўляе яго. Вы знаходзіце, да, сустрэчаеш і нейкі цікавы матэрыял пра яго. Я больш месяца рыхтуюся. Практычна ўсё, што напісана, што сказана гэтым аўтарам, я абавязкова вывучаю. Больш таго, што цікаўлюся у сяброў, каб нешта нейкія цікавыя эпізоды. І гэта вельмі дапамагае, вельмі. А скажыце, вы цікавіліся лёсамі толькі творчых асоб? Да, пакуль што гэта быў праект толькі дзеячаў культуры. Мяне ўжо падштурхоўваюць, у нас жа ёсць выдатныя вучоныя, у нас ёсць выдатныя іншыя людзі. Ну, не знаю, я за 10 год, по правде кажучи, стомився, хочу трошки отпочити. Ну и придумайте новый некий проект, напевно. Хотя, покуль вы будете отпочивать, ваш проект, який называется «Господиня», будет працавать. Вот, расскажите, калі ласка, зусім недавно вы отзначили коллективом 25-годзе, чвэрць веку, так? Да, для выдання это уже немалый век, немалый, да. Ведаеце, як узнікла, калі пачалася перабудова і калі ўжо стала магчымым тое, што ў савецкі час забаранялася, я падумаў і вырашыў стварыць вот такі часопіс, знайсці нішу, якая была не запоўнена. У нас выданняў грамадска-палітычных хапала, а вот такіх прыкладных выданняў, таких... якія дапамагалі б чалавеку, гэта ж быў вельмі складаны час, каб памагчы чалавеку нейкім... У бытавым сэнсе жыць. І маральна нават, падтрымаць людзей маральна. І я вот канцэпцыя склалася настолькі нейку дала, што вот за 25 год практычна яна не мянялася. Мяняліся толькі ўнутры кожнага раздзела нейкія з улікам часу. Напаўненне мянялася, а сама канцэпцыя і структура засталася. Да. А вось вы сказалі, што ў вас толькі двое мужчын, а вы галоўны рэдактар і верстальшык. Астатнія ўсё ж такі якраз гаспадыні, жанчыны, так? А астатнія мае любімыя жанчыны, якіх я проста абажаю. Ну, касяк у вас застаўся той, які быў калісьці, альбо вы прымаеце ў свой калектыў новых удзельнікаў, альбо ўсё ж такі так асцярожна адносіцеся да новага? Ну, як правіла, у нас на 90%, у нас і невялікі штат, 7 чалавек, 5 штатных и 2 нештатных одинки. Вот моя наместница Софья Жиляк, она амаль с первого года со мной працуе, уже 24 с лишним годы. Працуе вельми давно, так само, и она, правда, зараз по стану здоровья сыходить, Мария Малец. Так само давно працуе. Алла Вишневская уже году 18 с нами працуе. Одним словом, ад добра не шукаюць. І праўда. А вось мне цікава, ведаце, калі выдавецтва плануе штосьці падобнае, такі праект як гаспадыня, ну, адразу думаеш, гэта ахопіць толькі жанчын. Мужчыны не вельмі будуць цікавіцца часопісам гаспадыня, так? І мне тады цікава запусціць некі праект яшчэ паралельна, каб быў і для мужчын. А яшчэ лепшы, каб яшчэ трэці праект для дзяцей. Тады мы ахопім усю аўдыторыю. Дык вы зараз і часопіс называецца сямейны. Да, да, Віктар, вы што называецца? Не, я ў той час, ось 90-е гады, калі вы сказалі, што можна было, дазволь сабе крыху больш, ну і вось, калі я запускаю гэты праект, ён такі папулярны, мне тады цікава яшчэ больш аўдыторыю захапіць. Ну, вот вашей пропановой скористалися наши конкуренты. Талакай, ось такая. Поспели. Медиагруппа. Так. И они все наши рубрики зробили особными выданнями. А я пошел
може бути не зовсім правильним шляхом, але він так само себе оправдав. Ми по мірі часу трансформувалися. Спочатку це було видання для жінчин, а після ми зробили от для дітей добавка, сімейний часопіс для всієї сім'ї. А ви видите, все ось майстри, коли приходять у хату, то кажуть, що завсюди ініціативу більш проявляють жінчини у домі, у квартирі, ось ніку перебудову зробити у домі, нешто придбати, нешто переставити і так далі. Тому я думаю, що ви пішли одразу у правильному накірунку, що назвали часопіс менавіта господиня. Іменно тому, що на жінчинах у той час трималося все. Да і тепер, в принципі, тримається многое, коли не все. А тоді ми вирішили для жінчин видати таке видання. У нас було тільки робітниця і селянка, але це було... Агульно-совєтське видання таке. Це було пропагандистське таке. А ми... З двух часток. Це прикладна частка і духовна частка. Зіною, скажіть, коли ласка, ось, ну, у сім'ї різне буває. Жінчини так глядять на неке питання, мужчини по-іншому. А ось у вашому колективі, ці бувають сперечки ніякі, або слухаються вас просто? Ні, сперечки обов'язково повинні бути. Ми, коли номер виходить, ми обов'язково збираємося за... Круглим столом? За чашкою гарбати. І обмірковуємо, що в нас вдалося, що не вдалося, і завжди я пропоную, які є ідеї, щоб поліпшити. Треба завжди будувати творчий колектив. Так, я ось хотіла запитатися, за 25 років, напевно, вже усі теми закранули. Ні, життя ж, воно без кінця, воно завжди, часом думаєш, ну все вже, ну про що ще писати? А завтра, глядиш, тема нова узникла. Ні, життя без кінця, тому тільки треба йти від життя, від землі. І все буде. От життя, від землі, від своїх близьких, напевно, і сябров, тому що і у сім'ї таке збирається, що ніде близькі підкажуть якусь тему, конечно. Або навіть діти і внуки, правда? Конечно, от у нас Алла Вишневская час от часу рассказывает некий эпизод, який ніде почула, ніде у сябров було. Ми його обмірковуємо, раптом вирисовується тема. А хто напише? І тоді вже доручаємо, хто напише. Ось цікаво, ви жорсткий керівник чи ні? Ай, ні. Тому що більша частка ваших супрацовників, супрацовниці, жінчини, ті складно керувати жіночим колективом. Ну, це завжди непросто. Не знаю, я ніколи не відчував складаності, чесне слово, не відчував, тому що я їх вельми люблю, я їх називаю пчолками, а вона мене трутнем. Бачите, а ось Віктор, я ще не керував жінчинами, а вже сумнівається, що можна знайти агульну мову. Я знаходжуся у кабінеті з одними жінчинами, серед таких і Світлани Мятєва. Ось, дві жінчинки. Кольки криві попили. А керівник я, може бути, не зовсім це стипло, я інтелігентний, я не кричу, не повишаю голоса. Я, коли що хочу зробити, я виношу на обмеркування, хто, як ліпше може це зробити. І тоді приймаємо агульне рішення без всяких уже... І це правильно. Ви, я ще і психолог, я б так сказала. Тому що і психологи раються. Усе виносять на обмеркування. Усе, і нічого не утоїлось. Кожен лічить, що і він вже господар цієї ідеї. Да? Відомо. Ну, ми зробимо таку невелику паузу музичну в нашій програмі. І потім протягнемо нашу розмову. 1062, короткий номер сябри для ваших смс. Можете передавати привітання, можете задавати питання нашому гостю. Шановні сябри, протягується наша розмова. Нагадаю, що у нас у гостях головний редактор часопіса «Господиня». Ну і не будемо знову перелічувати усі ваші заслуги. Ви і справді такий чоловік вельми заслужений. А ось мені подобалася назва премії «Золотий кубідон». Розкажіть, коли ласка, що ж це за премія така? Це національна літературна премія. Вона присуджається щогод где-то у 5-7 номінацій. А чому Купідон? Тому що стріляє, у кого вистрілює? Ну, назва, звісно, не зовсім удала. Романтична назва. Ось я і подумала, що ж це? Вона більш, да, романтична. Це для романа про кохання можна було б видати. Так, ну, кожен люс, це амаль, що роман про кохання. Все правда, правда. Так. Можемо, махчимо, ось ваша праця, яка тичиться тих великих людей білоруських,
Ось ми Купідон. Кожна особа з'являється на цей світ дякуючи коханню. Що вже тут казати? Зіновій, скажіть, коли ласка, а ось а який відгук на ті розкази, скажімо, оповідання, або ніякі зауваги, які виходять у вашому часописі від ваших читачів? Ці пишуть письма, ці звертаються до вас? Можливо, нехто звертається з ніякими творами вже готовими? Раней, це ще років 10 тому, до нас приходили мешки писем. Правда? Без перебольшування. Мешки писем приходили. А тепер з кожним годом все менее і менее. Ну, по-перше, поменявий тираж. По-друге, інтернет забрав. Угу. Треба сторонку ніяку зробити в інтернеті тоді. Тепер більшість вже не письмових приходить листів, а ми електронну пошту. Ось, по електронній пошті хутенько, раз-два, ми зв'язуємося. Є постійні у вас і постійні автори, і вельми багато людей. Некоторі до гэтага часу у вас було змещена така от заметка 10 років тому. Ого. Вельми просим, знайдіть і вишліть нам хоча б ксерокопію. Як откуль люди это? Ну, это как у нас просят песни. Чули вы такую песню у вас, и мы шукаем. А было это 5 годов, по-моему, или 3 месяца тому не знаю. Цікаво, что больше кранает зараз людей? Вот читачу. Вот цікавое и вельми хорошее питание. Видаете, весь час мы гонорилися тем, что у нас моцная прикладная частка. Мы это и парады врача, и парады садовода, и рецепты кулинарные, и много чего такое. Значная частка была, и мы этим гонорились. Дивно, але теперь эта частка, мы это отчули по почте, по отгуках, и она стала меньше. Интернет, оказывается, дает все, а вот духовную, такие публикации, какие в интернете не знайдешь, парады психолога, на морально-этичные темы, особливо семейная проблематика людей хвалит. Тому опошним часом мы узмацнили вот эту участку. И еще, вот, вертающийся до вашей одной из заваги, что и мы для мужчин друкуем раздел, и для деток целую сторонку. У нас все под одной вокладкой. Семейный часопис. Вот так. И это выдатно. Вы видите, что я только скажу, что семейный часопис написан такими невеликими литрами. И тому, коли подыдешь... Литр нех не супокоится, покуль вы не выдадите часопис господар. Нет, потому что я, коли подыду у магазина какие-нибудь, да, и убачу первое, что господыня. Я думаю, это не для меня. Да ты купишь этот часопис для своей жонки, Виктор. Уличим вашу завагу, эту рубрику «Семейный часопис» зробим повеличим. Да. Безумовно, тоді. О, ну, Максима, там щось і для мене знайдеться. Тому що перше, що это господиня. Это правда, да. А як ваші родные ставяться до вашої відомості, до вашої праці? Ну, подсказывают вам некие темы. Вот жонка, да, она у меня так само журналист, и она все вельми придирливо читая, и коли часопис подобався, каже, нормально. А коли не, так критикує так довольно серьезно. И я уличиваю ее за вами. Ну, критикую по справе. А вот цікаво, покольки она журналист, вы ее працы не оцениваете? Критичный материал. Скажи, что это ты сегодня вот нечто не ну, тое? Ну, и она уже давно не пишет. Ну, ничего. А ранее? А ранее, конечно. О, это треба было осторожно. Не, ну, самое справе, мне кажется, добро, коли люди мают одну профессию, одна справа, вы вельми разумеете одну одного, правда? Конечно, конечно, это вельми помогает. Это, кажут же, кахать это не значит, что глядеть один на одного, а у глядеть один в одном направлении, на одном накерунку. А какая тема вас, Зиновий, больше за все хвалюе? Альбо несколько тем? У литературы и в часописи. И у житті просто. Навод. И у житті. Угу. Для меня вельми зараз болючая тема лёс вёски. Угу. Я сам з вёски. Я человек был и застаюся вязковым. Некоторые мои знакомые кажут, ну ты зусім не аристократ. Я кажу, и николи не имкнулся быть аристократом. Я гонорюся тем, что я звездки. Аристократы есть и вязковые, между иншим. Интеллигенция. Еще так интеллигенция, еще Дмитрий Лихачев про это сказал. Моя мать была не письменная, но она, когда приезжала в Минск, знаходила агульную мову с любыми письменниками. Был один академик мой, вельми добрый сябра, Назим
годинами могла размовлять. Она интеллигент, мудрый человек. Мудрая и интеллигент. Интеллигентность – это не только адукация, не только, а это еще природная якость, да, душевная якость. Угу. Так вот, «Лёс вёски». Я теперь как раз заканчиваю книгу про гуторки со старшинями колгасов, нарисы про старшинь колгасов, и не только про старшинь, и про людей простых и бригадиров. И они все разважают, как быть далей вёсцы. То, что идет теперь объективный процесс, не совсем приемный процесс, то, что вёски отмирают, и это непозбежный процесс. Трансформация вёски отбывается. Нам хочется заховать её в том выгляде, в яким мы колисти бачили, так, а зараз города растут, а вёски робятся маленькими. Ну, будем сподеваться, что все ж таки люди, которые живут зараз у вёсочках, отримаются и добробыту столько, и усяго и душевного, и духовного у них, мне здається, еще больше, чем у нас у городских. Правда, во всяким разе, каб на этом уровне было так приемно и корисно. Все наши письменники родом з вёски. Як правильно? Мы все родом з вёски, наогул. І калі нават мы в городе живем, то у нас и бабулі, дядулі, прабабулі, прадядулі у вёсцы, і наші дзеці, унукі і праўнукі гэтак таксама ездзяць туды і ў гості, і наведваць родных і блізкіх. Ну што, на жаль, так хутка час ляціць. Так, хутка пролетіла. Мне вельмі прыемна было. Нам толькі застаецца сказаць, што быў у нас у гостях Зіновій Прыгодзіч, галоўны рэдактар часопіса «Гаспадыня», заслужаны дзеяч культуры. Дзякуй вам вялікі. І запрашаем вас яшчэ ў гості, калі ў вас набяруцца новыя творы, натхнення вам, удачы і вашаму калектыву таксама. Вялікі дзякуй, вялікі. Што ж, творчых поспехаў, шаноны сябры, сумны перапынак працягваецца.